паважаны выпускнікі. Добрый дзень, ці добрай раніцы, ці добрага вечара, ці добрай ночы. Вас так много вышло со стен этой школы, и вас так жыццё раскидано по всем свете, что вы можете находиться у любой кропцы нашего земного шара. Але я думаю, что лютаўскім днём, першую суботою, заўсёды ваши думкі скіроўваюцца туды, адкуль пачалася ваша дарога в гэтае далёкае, прыгожае, самастойнае жыццё. На жаль, даспаліся абставіны, што сягоння мы не можам запрасіць вас у сцены вашай роднай школы. Але нам вельмі б хацелася, каб усё ж такі вы прайшліся па сваіх класах і па тых калідорах, дзе праходзіла ваша маленства і юнацтва. Запрашаем крышачку успомніць сваё мінулае. Як вырай успамінаў дум маіх, Мікола Маляўка. Як вырай успамінаў дум маіх, стаіш ты, школа, у вянку зялёным. Высокіх ясеняў, бяроз і клёнаў хвалююць зноўку, радуючы слых. І пёраў скрып, і шалясценне кніг, і звон мяча, і фізікі законы, і коласавых вершаў лад натхнёны. Усё, чым жыў у сценах дарагіх. Не сцёрты часам, крыўдай незамглёны, настаўнікаў-асветнікаў імёны. Нячай, Біруля, Кобрык, Цвірка, Крыт, Міцкевіч, Тупяневіч, Бутрымовіч. У кожным імені душы блакіт, святло вачэй і голас роднай мовы. Свята не знойдеш на календарі. Немає на карті світу той щасливої країни дитинства, коли в думках випускники школи вертаються у першу суботу лютого. Школа вітає своїх былих учнів. Випускниками доказано, школа застанеться в серці назавсёды. Немає значення, які ознаки були у дзённіку, успомины, самые светлые и теплые, любимые наставники, верные сябры, дорогие одноклассники, а у когосьці і першае каханне. Усё гэта ёсць і будзе у кожнага выпускніка. Школа, чаканне і падзеі, школа, каханне, сяброўства, надзеі, школа, дзяцінства, юнацтва і сталасць. Пра родную школу, успамін – гэта радасць. Чалавек – гэта цэлы свет, сказаў Кузьма Чорны, а ствараць гэты свет, даць надзейную дарогу ў дарослае жыццё наканаваны настаўнікам. Пачатак пачаткаў, прафесій і лёсаў, сябар надзейны, дзяцей і дарослых, ведаў крыніца, прыклад для ўсіх. Настаўнік ёсць творца і працаўнік. Настаўнік мой любы, з павагай прымі словы удзячнасці і дабрыні. Дзякуй вялікі, шаноўны мой родны, ты ў жыцці маім самы галоўны. Родная школа. Два словы святыя для тых, хто вучыўся і вучыцца тут. Мы, вучні 10 класа, Сенкевич Анастасія, Житкевич Антон і вучаніца 7 класа Курец Паліна. Вітаем усіх выпускнікоў нашай школы, асабліва юбілейных 2020, 2016, 2011, 2006, 2001, 1996, 1991, 1986, 1981, 1976 і 1971 годов. хутка, як вальс, памчаліся школьныя гады. Яны пакінулі на памяць школьныя гісторыі, фотоальбомы і, безумоўна, школьных сяброў.
Шановні випускники, лютовським вечором 2021 года школа жадає вам усім мати дах над головою, мати місце, де ви могли зібратися разом зі своєю сім'єю, щоб у вас було що на столі, щоб у вас були сябри, щоб вам було утульно у вашому домі. Хай вам завжди сподорожничають надія, віра і любов. Саме головне, що повинно бути у кожного чоловіка, який веде по своїх дорогах життя. Самого доброго вам, самого ліпшого, самого світлого і самого чистого. Вельми сподіваємося на зустрічу в наступному годі. Школа чекає вас завжди. Двері є завжди розчинені.